Вітаю, сябры. Я зараз чую шмат ад каго, што навагодняга настрою няма, на сэрцы цяжка і святкаваць не хочацца. Сёння абмяркуем 7 з паловай лайфхакаў, як падтрымаць святочны настрой і пазбегнуць расчараванняў падчас святаў. Паехалі! Парада першая. Больш святла. Любіце глядзець на святочную ілюмінацыю? Гэта не проста так. Рубеж старога і новага году – гэта час самых кароткіх светлавых дзён і самых доўгіх начэй. Адсутнасць дастатковай колькасці сонечнага святла адмоўна сказваецца на працы нашага мозгу, у прыватнасці выпрацоўцы эндарфінаў, гармонаў радасці. Менавіта таму лістапад і снежань – гэта сезон абвастрэння дэпрэсій. Дарэчы, у мяне хутка будзе відэа пра дэпрэсію, там мы разбяромся, што гэта такое, як з гэтым змагацца. Ну а пакуль дадаем святла. Не можете уключить сонника, уключайте гирлянды, ліхтарики, запаливайте свечки, упрыгоживайте ими свое житло. И атмосферу створите, и мозг падтрымаете. Парада другая. Больш воды, менш алкоголю. Вода растварае гармоны стрэса і натуральным чынам выводзіць іх з арганізма. Але гэта працуе кепска тады, калі вы п'яце вялікімі глыткамі і адразу вялікі аб'ём. У гэтым выпадку вода амаль адразу трапляе ў ныркі і далей. А лепей піць маленькімі глыткамі, але часцей. Што да алкаголю, то гэта, сябры мае, дэпрэсант. Не антыдэпрэсант, а проста дэпрэсант. Пакуль вы знаходзіцеся пад яго ўплывам, вам можа быць і весела, і добра, але потым пачынаюцца біяхімічныя працэсы раскладу спірта, якія павышаюць узровень дэпрэсіўнасці. Так што будьце асцярожныя, асабліва калі з дэпрэсіўнасцю у вас ёсць пытанні. Парада трэцяя. Сачыце за сваім сном. Навагодняя ноч не для сну. Але збой у рэжыме сна і бадзёрасці збівае нашыя цыркадныя рытмы. Цыркадныя рытмы – гэта такі гарманальны гадзіннік у нас у мозгу, які гэты рэжым сну і бадзёрасці падтрымлівае. Збой цыркадных рытмаў не крытычны для вас, калі вы можете спаць у любым становішчы, у любым палажэнні, у любы час. Ну, але калі ёсць праблема з засынаннем, то класціся спаць і ўставаць у адзін і той жа час для вас вызначальна важна. Магчыма, лепей запланаваць святкаванне на дзень, а ўначы ўсё ж такі паспаць. Парада чацвёртая. Больш рухацца. Увага, не мітусіцца каля пліты, а менавіта рухацца. Шпацыр – это наше ўсё. Запрасіце сяброў прайсціся па любых мясцінах, ці папросту пашпацыруйце па горадзе, ці ў парку і паглядзіце ілюмінацыю. Каток, басейн, катанне з горкі ці гульня ў снежкі – это таксама супер. Мышцы працуюць, дыханне актыўнае, кроў добра снабжаецца кіслародам, гармоны стрэса распадаюцца і выходзяць. Парада пятая. Дэлегіруй гэта. Часам падрыхтоўка да свята выглядае так, як будта гэта справа адной асобы, якая і гатуе, і прыбірае, і забаўкі выдумляе. Адмаўляемся ад ролі папялушкі. Свята агульнае, падрыхтоўка таксама. Тут яшчэ адзін важны лайфхак. Каб атрымаць дапамогу, трэба аб ёй папрасіць. Як зараз кажуць, ротам да вуха. Нам часта падаецца, што родныя і блізкія павінны ведаць, чаго мы патрабуем і без нашых словаў. Не павінны. Ніхто не чытае вашых думак. Калі нехта далучыўся да падрыхтоўкі сам, ну, гэта супер. Але гэта не агульнае правіла. Таму кажам наўпрост. І не тады, калі крыўда і раздражненне ўжо закіпелі і паліліся, а зараней. Парада сёмая. Сацыяльныя стэрэатыпы і забабоны да сметніцы. Чаго толькі мы не накруцілі на Новы год. І жыццё новае павінна пачацца, і цуд здарыцца, і праблемы, якія турбавалі ўвесь год, вырашацца. І на саму свята абавязкова сябе адчуць самай шчаслівай. І ноч павінна быць самай чароўнай. Ну, можа, калі мы аб гэтым думаем наўпрост, то гэта так і не выглядае. Але нейкія падсвядомыя чаканні ў нас ёсць. І калі яны не спраўджваюцца, гэта вядзе да расчаравання. Ну, я ўжо не кажу пра сацыяльныя чаканні. Трэба весяліцца, а мне зусім не весела. Трэба сустракаць з каханым, а я да гэтай пары адна. Трэба святкаваць з сябрамі, шумна і весела, а я так стамілася, што і бачыць нікога не хачу.
Вось і атрымліваецца, што гэта не свята, а адныя нервы. Каб было без нерваў, стэрэатыпы, забабоны пішам на паперку. Ну а потым, напрыклад, яе спальваем. А замест стэрэатыпаў і забабонаў адказваем на простае пытанне. А якое навагодняе свята я хачу ў гэтым годзе? І памятай, што глядзець фільм у кампаніі ката ў навагоднюю ноч – гэта окей. Не гатаваць 100-500 салатаў, а замовіць піцу – гэта таксама окей. І нават не сесці на дыету з 1 студзеня – гэта таксама окей. І апошняе, тая самая палавінка. У нас была 7 з паловай лайфхакаў. Шмат хто задаецца пытаннем, ці можна наогул святкаваць і радавацца, пакуль ідзе вайна. Я адказала на гэтае пытанне вось у гэтым відэа. Але, калі коратка, прыслухайцеся да сябе. Жадаць свята не сорамна. Радавацца не сорамна. І жыць не сорамна. Канешне, калі зараз вы перажываеце нейкую асабістую драму ці боль і не хочаце святкаваць, гэта натуральна і зразумела. Але не паддавайцеся пачуццю і лжывай салідарнасці. Нікому не стане лепей, калі вы задавіце ў сабе радасць і сапсуеце свята. Жыццё павінна ісці наперад, а жыццё – гэта ў тым ліку і свята. Жыццё абавязкова пераможа. Чаго вам і жадаю ў наступным годзе. З надыходзячым! Да сустрэчы!